Калісьці вельмі даўно у падвалах замку Астрожскіх у Варшаве жыла зачараваная каралеўна у выглядзе залатой качкі. Хто зловіць яе, таму шчасце будзе і грошы не будуць сканчацца. Пачуў пра гэта малады кравец. Лютак яго звалі. Ай, думае, пайду паспрабую. Сабраўся ён у ноч святога Яна, бо, кажуць, на гэту ноч заўжды цуды здараюцца. Шукаў і ўрэшце знайшоў гэту залатую качку. І та яму кажа: робім так, даю табе цэлую кішэню залатых дукатаў, і калі ты цэлы дзень за гэтыя грошы будзеш набываць штосьці толькі для сябе, то потым будзеш усё жыццё багаты, і так заўжды табе будзе. Добра, кажа Лютак, так і робім. Накупіў Лютак палацаў, коней, на лепшую вопратку. Ідзе па вуліцы, а насустрач яму стары жаўнер. Дапамажы, хлопча, кажа жаўнер. Як страціў на вайне руку і нагу, то ані працаваць, ані ваяваць не магу. Лютак дастаў, даў яму дукат. У гэты момант перад ім прадстала зачараваная гэтая каралеўна і кажа: не датрымаў ты слова, Лютак. І ўсё ім набытае за цэлы дзень знікла, нічога не засталося. Глядзіць на гэта стары жаўнер і кажа: не бядуй, хлопча, бо не грошы робяць чалавека шчаслівым, а толькі плённая праца. Бо будзеш добра працаваць, тады будзеш усё мець. Вярнуўся дадому Лютак такі самы бедны, як і быў. Няшмат часу мінула. Плённа працуючы Лютак купіў сабе майстэрню, ажаніўся на файнай дзяўчыне. А кажуць, што залатая качка і досі дзесьці жыве ў падвале в замку Астрожскіх на вуліцы Тамкаў у Варшаве. А калі хочаце даведвацца больш цікавых фактаў пра Варшаву, Польшу і падарожжы, падпісвайцеся на мой блог, стаўце падабайкі і сачыце за новымі выпускамі.